Сябры, 3 ліпеня, калі вы не хочаце ісці на парад і на салют, мы запрашаем вас на терасу «Двор», Свабоды 4. Там адбудзецца бясплатны канцэрт, дзе мы выканаем модныя кавера на групу гаротніцы. Каролі, каролікі, пацеры, пярстёначкі, ботики чырвоныя, прывязі мне з гораду. Каролі, каролікі, пацеры, пярстёначкі, ботики чырвоныя, прывязі мне з гораду. Сёння сяду у цягнік, заўтра буду у цябе. Адкажы мне, падкажы, правільна раблю ці не? Сёння сяду у цягнік, заўтра буду у цябе. Пакажу сябрам язык, я спісаны чалавек, я спісаны у запас на бліжэйшы адпачынак. Выбачайце, не да вас, еду госці да дзяўчат.